Дарога, урчанне рухавіка, гук колаў па асфальце, шум ветра праз адчыненае вакно, размовы з выпадковымі папутчыкамі. Я вельмі люблю дарогу. Я з Зміцерам пакажу вам маленькі кавалачак шляху праз Арарацкую даліну. І адбыўся ён роўна праз 2 месяцы пасля таго, як я іншай дарогай прыехаў з Сакартвела у Арменію. Горячий хлеб на месте пекают, армейцы давай. Гук на фоне я оставлю арыгінальны, каб вы маглі акунуцца крышачку в атмасферу маёй паездкі. Калі падабаецца такі фармат, пастаўце падабайку, напішыце штосьці ў каменце, напрыклад, ці былі вы у Арарацкай даліне. І падпішыцеся на канал, калі не падпісаныя. І так, дарога. Я і вельмі яе люблю. Я ўсё сваё жыццё дзесьці, калісьці, кудысьці ехаў з самага маленства. Пачынаючы з таго, як мая матуля брала мяне з сабой у дарогу, калі ездзіла да сваёй матулі за 70 кіламетраў у суседні раён. Потым я ездзіў, каб паправіць здароўе, у Ужгарад, у Анапу, шлях пролягаў Так что мы успели. праз Кіеў, Маскву. Ездзіў у Польшу, я шмат дзе успеў накалясіць. Свободно, спокойно. Працягваю рабіць гэта далей. Калі наўмысна, калі вымушана. Гэтай дарогай круціўся ў галаве ў мяне адзін верш. Вось гэты. Дарога, дарога ад Бога і да Бога, з калыскі да веку старога, дарога ў сусвет ад парога, ад казкі да долу сырога. Дарога адзіная, мабыць, што век скарачае, а вабіць за край далягляды свае, стамляе і сілы дае. Дарога і не адхіліцца, хоць бездані, хоць навальніцы, хоць адбранзавелі куміры і згублены арыентыры. Адзінае край далягляд, наперад ні кроку назад. Надзеі даўно не жывыя, нібыта слупы верставыя, знікаюць штодзень за плячыма, і іх ажывіць немагчыма. І зноўку шукаеш вачыма наперадзе новы міраж, з надзеяў і мараў калаж. Дарога. Свет дзіўны далёкі, стук сэрца агучвае крокі, пранізліва стукае ў скроні, нібыта падковамі коні. Хто першы дапне ў вечны змрок, апошні стук сэрца ці крок. Дарога, жыцця таямніца, здарожыўся, ды не спыніцца, бо доўжыцца рух без прыпынку, не спыніцца ні на хвілінку. І нават хто скуты в астрозе, ці бачыць хто сны, все ў дарозе. Дарога, калі ўжо дарога, на ёй спадарожнікаў многа, яны адзіноты пазбавяць, а часам падножку падставяць, каб не вытыркаўся разумны, а быў як натоўп гэты тлумны, той стане натоўпам даскону, хто масы абраў за ікону, хто мысліць чужымі мазгамі, а думкі свае пад замкамі. Складана ад кпін бараніцца, праз шчыльнасць натоўпаў прабіцца. Таму, хто не левай, а правай, хто не абнатоўплен дзяржавай, хто я не аддаў грамадзе, сваёю дарогай ідзе. Дарога, знясілле, знямога. Дарога не пляц, не падлога, дзе хоць вытанцоўвай, круціся, не стужка, а асфальт, хоць каціся. А непрадказальнасць штодзёння і расчараванне бездоння здараюцца дні, нібы ночы, нібыта завязаны вочы, нібыта ідзеш супраць плыні, якая ўсю сілу абрыне. На грудзі, на ногі і валіць, каб здужаць, зламаць, падначаліць. Здаецца, ні кроку, ні метра. І ўжо не хапае паветра, і рот канвульсуе тады, як рыбіна, што без вады. Дарога, для многіх дарога чужых перашкодаў аблога, чужога атрутнага бруду, ад гэтага ж бруднага люду. І іх перашкодных хапае, хто яму для іншых капае. Спрадвек і да нашага веку складана прайсці чалавеку свой шлях, захаваць сваё сола сярод шматгалосся наўкола, бо глушаць салістаў тытанаў і бубны бездарных шаманаў, і вокры капрычнікаў строгі, і прынцыпы ідэалогій, і хоць не спрыяецца ім, ідуць яны шляхам сваім. Ёсць летапіс светлы, ёсць чорны, калі бездухоўнасці жорны знішчалі асоб знакамітых, духоўных і таленавітых, і іх абрывалі дарогу, ды часам не знішчаў, дзякуй Богу, тварэнняў душы і рукі, праносячы іх праз вякі. Дарога, слата бездарожжа, дабро альбо зло пераможа, уласнае я ці сістэма. І гэта адвечная тэма, якую ствараюць удвух фізічная сіла і дух. Дарога і толькі дарога адкажа, за кім перамога, чыё ў няўміручай следы, чые праляглі ў нікуды. А гэта даўно не сакрэт. Адзінкі трымаюць сусвет і тых, каго дух не цікавіць, і тых, хто бездушнымі правіць. Дарога не страшна нічога. Упэўненасць ці ж не падмога, якія быць могуць ваганні. Прачнулася звонкае ранне, азваліся першыя птушкі, сыходжу з асфальтавай стужкі, бо хто па асфальце шыбуе, нагамі зямлю не адчуе. І вось пад нагамі зямля, дарога спачатку, з нуля. Пачатак не з крылаў, а з крылак, і не з перамог, а з памылак. І перапаўняюць адразу пытанні і пошук адказу. Адказы і адказнасць сугучна. Прымаю адказнасць рашуча. Рашучасць галоўная крэда, рашучасць і прага да ведаў, імкненне да звыш перашкодаў, да значных адкрыццяў, прыгодаў, любоў да радзімы, свядомасць і ўся ў дарозе маёмасць, наперад, ні кроку назад, за сонцам, за край далягляд. Чырвоны на светлафоры не канец дарогі, толькі прыпынак. Едзем далей.